самай раніцы, нягледзячы на будні дзень, на пляцоўцы будаўніцтва праваслаўнага храму Пятра і Феўроніі ў Пінску шматлюдна. Жыхары, госці горада, дарослыя дзеці прыйшлі ў гэты дзень, каб прыкласціся да каўчэга з часціцамі прападобнага Серафіма Сароўскага. Долго ждали, конечно же. Мощи святого Серафима Саровского первый раз приезжают в Пинск, насколько мне известно. Конечно, с благоговением. А с какими мыслями прикладываться будете? О здоровье физическом, душевном. Ощущение такое, знаете, очень приятное, сердце бьется, ждешь такого кого-то чуда в связи с праздниками рождественскими. И вот такое, что Серафим Саровский мощью прибывает к нам. Поэтому ждем, молимся ему и ждем всего хорошего только. Надеемся на его помощь и молитвы за нас, грешных. Всегда он встречал, читала я книгу, Серафим Саровский встречал всегда людей со словами «радость моя». И я думаю, мы получим сегодня эту радость. Прывезеныя з Кіева святыні сустрэлі святары пінскага і лунінецкага благачыння, а таксама архімандрыт Георгій і отец Агафангел, Сербія. Усе яны здзейснілі акафісныя спевы ў гонар прападобнага Серафима Сароўскага. Его жизнь и монашеские труды явили пример для подражания, и его богоугодная молитва призвала людей, которые непрестанно обращались к нему при жизни за советом и просьбой помолиться о спасении души и о здравии близких. Яшчэ будучы дзіцём, святой Серафим Сароўскі зваліўся са званіцы і пры гэтым не атрымаў ніводнай драпіны. 17гадовым падлеткам ён прыняў рашэнне служыць Господу. Кіева-Пячэрская лаўра, затым Сароўская пустыня. Менавіта там ён і атрымаў імя, з якім стаў вядомы. Святы Серафим Сароўскі карыстаецца павагай не толькі ў праваслаўных, але і ў каталікоў. Яго шануюць 2 разы на год. 15 студзеня, калі Серафіма прылічылі да ліку святых, і 1 жніўня, дата прымеркавана да набыцці мошчаў святога. А дакрануцца да святых часціцаў жыхары сталіцы Палесі, госці горада змогуць яшчэ на працягу 2 тыдняў. 29 студзеня рака з святымі часціцамі скіруецца назад у Кіеў. Марыя Кобіс, Кацярына Страха, Александр Дзяшенко, тэлерадыёкампанія «Брэст».